Вітаем вас у нашым этнаграфічным кутку Дзяржаўнай установы адукацыі парафіянаўская сярэдняя школа імя Александра Івановича Чэрныша. Быт сялян, іх заняткі некалькі эпох перамясціліся ў адзін клубок часу у нашым міні-музеі. Сённяшні вясковец жыве ў дабротных дамах з газавым або электраацяпленнем. Але калі ступіць крок з дарогі і апынуцца ў некалькі людных, зараз амаль нежылых вёсачках, то мы ўбачым побач з сучасным тэлевізарам радыёву ці радыо гадоў 50-х мінулага стагоддзя. Ці побач з лакіраванай шафай будзе на пачэсным месцы стаяць куфр да ваеннага часу. За шклом у радочак будуць стаяць кубачкі і талеркі, пачатак 21-го стагоддзя. І, канешне ж, усё ў вышыванках і ў сурвэтках. Вось такі інтэр'ер перадае наш этнакуток. Усе рэчы нам вельмі дарагія, бо прынесены з дамоў бабуль і прабабуль, вучняў і настаўнікаў. Першае, што сустракае гасцей, покут, чырвоны кут, з абразамі і вышыванкамі ў рамках над сталом. У нас прадстаўлены стол ручной работы 1940-х гадоў. Стол на свята засцілаўся саматканымі або вышыванымі абрусамі. Побач са сталом заўсёды стаялі лавы, на свята яны засцілаліся дыванамі. Як мы ведаем, пачэснае месца займаў куфар 1930-х гадоў. Калаўрот, прыстасаванне для вырабу нітак з паклі або волны. З нітак рабілі пасцілкі і дываны. Дываны ў нас прадстаўлены трох відаў. У 8 нітоў, у 16 нітоў і кілімы. Гэта значыць у палоску. Звернем увагу на калыску з натуральнага дрэва. Прайшло амаль 70-годдзі, як у ёй заснула першае дзіця Грыгаровіча Іосіфа, бацькі нашага настаўніка Грыгаровіча Анатолія Осіфавіча. Стаёнка, прыстасаванне для ўтрымання малога дзіцяці, выраблена Ючкавічам Станіславам з вёскі Парэча ў 1956 годзе для ягонай першай дачкі. Перад вами шафа 1930-х гадоў з натуральнага дрэва, зручная, з шуфлядамі, заўсёды упрыгожвала сурвэткамі і вышыванкамі. І нарэшце печ-карміселька. У нашым міні-музеі яна прадстаўлена малюнкам у натуральную велічыню. Знізу можна ўбачыць розныя гаспадарчыя рэчы. Бойка для вырабу масла, залівалася 6 літраў сметаны і білася масла. Дзежка для закваскі хлеба, таўкач і лапата, якой ложылі хлеб у печ для выпечкі. Розных памераў карабы і лупкі, якія зроблены з пучкоў саломы і пераплеценыя лазой, кашы і кошыкі, якія зроблены з дзёртай лазавой кары. Злева можна ўбачыць суднік, адсюль і пашла назва суднік. Посуд расстаўлены прыблізна па гадах. Талерка вылітая з жалеза, драўляны гладыш, канец 40-х гадоў. Чайнік, газіравальны апарат, 60-е гады. Гліняны посуд, 70-е гады. Шклянкі і падстаўкі пад іх, 70-е-80-е гады. Звернем увагу на такія цікавыя рэчы, як прас на вуглях, качалка і валак. Гэта ўсё прыстасаванне для адзення. Нядаўна ў нашым музеі з'явіліся дзве лямпы. Гаснічка, якая запраўлялася керасінам і асвятляла пакой, і ліхтар, які таксама запраўляўся керасінам, асвятляў хаты і вуліцы. Наш куток налічвае каля 150 экспанатаў, некаторыя на рэстаўрацыі ў мясцовых майстраў. Як вы бачыце, некаторыя рэчы зроблены сваімі рукамі. Гэтым займаўся гаспадар у вольны час. Гаспадыня ж у вольны час ткала, гафтавала, вышывала. Працавалі многа, але і ўмелі адпачыць. Гармонік вечарам не сціхаў ні летам, ні зімой. О, белая Русь, ты шчырая і прыгожая, а народ твой працавіты і гасцінны. Так было і так будзе. Запрашаем вас у наш этнаграфічны куток, дзе можна, па-першае, дакрануцца да вытокаў, па-другое, дзе душу напаўняюць сілай і любоўю да роднай зямлі, нябачнай сваёй прысутнасцю нашы продкі. Па-трэцяе, узбагаціцца ведамі пра гісторыю свайго краю.